Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя. Хвала Христу, шчыра вітаем вас. Я вядучы праграмы з рубрыкі «Айцы», размовы з айцамі, ксёндз Павел Эйсман, таксама гукарэжысёр Марына Сабалеўская. Чарговая наша сустрэча сёння, падчас якой будзем надалей працягваць размову пра тых, якія былі ў вытокаў нашай касцёльнай традыцыі, якія тыя асобы, якія жылі, чытаючы святое пісанне, якія перажывалі слова Езуса Хрыста ў сваім сэрцы, і таксама якія стараліся гэтай вось дэпазіт веры данесці і перадаць далей. Айцы, таксама пісьменнікі касцёла, в большасці яны перадалі нам гэтае прававернае вучэнне Хрыста і касцёла, якое мы называем дэпазітам веры. Таму на пачатку сённяшняй перадачы у малітве вызнаем нашу веру, прамаўляючы апостальскі сімвал веры у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, крыжаваны, памёр і быў пахаваны, зашоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Нагадаю, што мы ў прамым эфіры, заўсёды можна звязацца з намі праз тэлефоны. Аператор А1, нумар тэлефону 375 44 513 73 97. На гэты нумар таксама можна напісаць нам у вайберы. Чакаем вашых пытанняў, каментароў, можа заўваг. Нумар МТС плюс 375 33 673 09 73. Ці таксама можна патэлефанаваць па гарадскіх мінскіх тэлефонах, код горада Мінска 017, а тэлефоны 399 17 21 і 364 69 64. Таксама можна напісаць праз скайп на радіо Марія Бай. Сёння працягнем вывучаць творы, таксама звернемся да вучэння аднаго з калюмнаў касцёла каталіцкага, які змагаўся супраць арыянскай ерасі, Атаназія Вялікага. На мінулай радыёперадачы мы разгледзелі яго дагматычныя і палемічныя творы, а сёння пяройдзем да аскетычных твораў. І найбольш вядомы і адзіны вядомы аўтэнтычны твор – гэта, канешне, жыццё святога Антонія, напісанае каля 357 года, адразу пасля смерці Антонія Пустэльніка па просьбе манахаў. Гэта найважнейшая праца эпохі ранняга манаства, якая змяшчае выклад правілаў манаскага жыцця. Як казаў калісьці Грыгорый Назіянскі, гэта распавяданне правілаў жыцця пустэльнікаў у выглядзе гісторыі. Так ён зазначыў у прамове 21. У 375 годзе яна была перакладзена на лацінскую мову Эвагрыем Пантыйскім і ўнесла значны ўклад у распаўсюджанне ідэалу манаскага жыцця на ўсходзе і захадзе. Таксама аказала вялікі ўплыў на навяртанне святога Аўгустына, аб чым ён піша ў споведзі ў 8 раздзеле. Змяшчае таксама пахвалу жыцця пустэльніка, якое з'яўляецца таксама сінонімам шчаслівага жыцця. Антоній – гэта ўвогуле увасабленне цнотаў манахаў, пакоры, цярплівасці, стрыманасці, чыстасці, спакою і радасці. Гэтыя асноўныя цноты чалавека, які глыбока звязаны з Богам. Працытую цяпер самога аўтара. Што ён піша пра Антонія? Ён, гэта значыць Антоній, выпрацаваў сабе вялікую цярплівасць.
і быў пакорны сэрцам. Паколькі ён меў гэтыя якасці, ён вельмі паважаў закон касцёла. Ён лічыў, што кожнаму святару належыць большая пашана. Ён не саромеўся схіляць галаву перад біскупамі і святарамі. Калі аднойчы да яго прыйшоў нейкі дыякан для ўласнага збудавання, ён вёў размовы аб тым, што карысна, але ў малітве аддаваў яму перавагу. Яму не было сорамна вучыцца ад іншых. Ён часта задаваў пытанні і хацеў пачуць штосьці ад прысутных, кажучы, што для яго гэта будзе вельмі карысным, калі хтосьці скажа штосьці вартаснае. Яго твар меў асабліва прыцягальны выгляд. Ён таксама атрымаў такі дар ад збаўцы, што калі ён з'яўляўся ў супольнасці манахаў, а хтосьці, хто яго раней не ведаў, вельмі хацеў пабачыць, то, мінаючы іншых, ён спяшаўся да яго, нібы прыцягнуты яго позіркам. Ён не вылучаўся сярод свайго атачэння ані ростам, ані пабудовай цела, але раўнавагай у абыходжанні і чысцінёй душы. А па той прычыне, што яна была вольная ад пажадлівасці, яго знешні выгляд зяў спакоем, быццам яго спагада на твары сыходзіла ад духоўнай радасці, а рухі цела ад схілення вушэй, як кажа святое пісанне. Калі сэрца радаснае, твар свеціцца, калі ж сумнае, становіцца змрочным. Вось так Якуб распазнаў наўмысна падман Лабана і сказаў жанчынам: «Твар бацькі вашага не такі, як учора і пазаўчора». Таксама і Самуэль пазнаў Давіда, бо ён меў прыгожыя вочы і зубы белыя, як малако. Па гэтым таксама распазнавалі Антонія. Ён заўсёды быў спакойны і ніколі не сумны, бо розум яго быў напоўнены радасцю. І вось апошнія 3 параграфы з гэтага твору, это значыць 92, 93, 94, утрымліваюць апісанне спакойнай смерці святога Антонія, агульную характарыстыку яго постаці, ладу жыцця і вядомасці, якую ён ужо тады набыў ва ўсім свеце. Таксама там утрымліваецца заахвочванне прачытаць гэты твор, які прызначаны ў першую чаргу для манахаў, але таксама пры неабходнасці і для язычнікаў, бо ён з'яўляецца будуючым творам, будуючым духоўнасць чалавека. Зноў цытата з жыцця святога Антонія. Калі ён, гэта значыць Антоній, сказаў гэта, і яны пацалавалі яго, яны маецца на ўвазе яго таварышы, ён лёг, выцягнуўшы ногі, і ляжаў з радасцю на твары, быццам глядзеў на сяброў, якія ідуць да яго, і радаваўся іх прыходу. І так аддаў дух і перайшоў да айцоў. Аднак яго таварышы, адпаведна атрыманаму загаду, загарнулі цела ў матэрыял і закапалі яго ў зямлю. І ніхто, акрамя гэтых 2, дагэтуль не ведае месца, дзе яго пахавалі. І кожны з тых, хто ўзяў сабе авечыя шкуры і пашкоджаны плашч святога Антонія, захоўваў іх як вялікі скарб, таму што, гледзячы на іх, быццам бы бачыў святога Антонія, а калі прыкрываў імі сваё цела, то гэта было так, быццам з радасцю прыкрываўся ягонымі напамінамі. І такі быў канец цялеснага жыцця Антонія і такое аскетычнае правіла. І хоць гэтае слова не адлюстроўваюць у поўнай меры яго цноты, але на падставе іх судзіце, якім Божым чалавекам быў Антоній, які ад юнацтва і да такога ўзросту заставаўся верным аскезе і нават па прычыне ўзросту не карыстаўся магчымасцю выкарыстання разнастайнай ежы, ані нават па прычыне слабасці цела не змяняў вопраткі, ані нават не мыў ног вадой, аднак ва ўсіх адносінах падтрымліваў спраўнасць яго членаў. Ён меў вочы здаровыя і добра бачыў, у яго былі ўсе зубы, але яны сцёрліся ажно да дзёсен. І гэта па меры таго, як ён старэў. Ногі і рукі заставаліся здаровымі больш, чым у тых, хто спажывае розныя стравы, мыецца і змяняе вопратку. Ён таксама аказаўся мацнейшым за іх. І яго хвала, якая паўсюдна пашыралася, захапленне, якім усе яго атачалі, сум па ім, хто яго не бачыў, гэта сведчанне ягоных цнотаў і богабаязнай душы.
Антоній не быў вядомы ані сваімі творамі, ані павярхоўнай мудрасцю, ані умеласцю, а толькі сваёй пабожнасцю. Ніхто не адмаўляе тое, што гэта быў Божы дар. Бо адкуль у Іспаніі ці Галіі, або якім чынам у Рыме ці Афрыцы людзі пачулі б аб чалавеку, які хаваўся ў пустыні, калі не дзякуючы Богу, які ўсюды ведае сваіх людзей, які таксама абвясціў гэта Антонію на пачатку. Нават калі б такія людзі жылі ў потай і хацелі б, каб пра іх забыліся, сам пан пакажа іх усім, як ліхтары, каб слухачы даведаліся, што ягоныя запаведзі – гэта сіла дасканаласці, і каб яны ахвотна пайшлі па шляху цноты. Прачытайце ўсё гэта іншым братам, каб яны даведаліся, якім павінна быць жыццё манахаў, і каб пераканаліся, што наш пан і збаўца Езус Хрыстус абвяшчае хвалу тых, хто абвяшчае яго хвалу, а тых, хто знаходзіцца на яго служэнні да канца, не толькі ўводзіць у нябеснае валадарства, але нават калі яны хочуць схавацца і жыць у адзіноце, ён робіць іх бачнымі, праслаўленымі на зямлі па прычыне іх цнотаў і на карысць іншым. Калі будзе неабходна, таксама прачытайце гэта язычнікам, каб яны таксама ведалі, што наш пан Езус Хрыстус – гэта не толькі Бог і Сын Божы, але ведалі, што хрысціяне, якія аддана яму служаць і вераць у яго з усёй пабожнасцю, не толькі паказваюць, што дэманы, якія язычнікі лічаць багамі, не з'яўляюцца багамі, але наступаюць на іх і праганяюць іх як падманшчыкаў, якія прыносяць гібель людзям праз Езуса Хрыста, Пана нашага, якому хвала на векі вечныя. Амен. Так заканчваецца гэты твор. Што цікава, можна звярнуць увагу на тое, што тут ідзе пахвала адсутнасці гігіены, як мы сёння скажам. Праўда, што хваліцца, што святы Антоній не змяняў сваёй вопраткі увогуле, увесь час насіў тую самую вопратку, тое самае адзенне і так памёр. Нас гэта крышку здзіўляе. Чаму? Таму што нашыя сродкі гігіены, яны нашмат больш развітыя, і гэта не трэба ані даказваць, ані пра гэта казаць, гэта відавочна, што сённяшні чалавек нашмат больш дбае пра гігіену. Тут гаворка ідзе пра тое, што ўсё ж такі існуе гэты разрыў паміж стагоддзямі, і нельга нам, жывучым у 21 стагоддзі, ацэньваць людзей, якія жылі ў 3-4 стагоддзі пасля Хрыста, таму што тады былі іншыя установкі. Канешне, гігіена нейкая там была, але, вядома, не такая, як цяпер. Людзі, можа, нават і не ведалі пра гэтыя хваробы, гэта было адкрыта нашмат пазней. А тут паказваецца менавіта ідэал, што ён мог вытрываць, што ён быў чалавек вытрывалы, што яму нават вопраткі не патрэбна было змяніць, а яму хапала толькі кантакту з Богам. Можа, гэта сёння гучыць неяк перабольшана, але вось такі спосаб выражэння думкі пра дасканаласць чалавека, які ў першую чаргу дасканалы сваёй душой, сваім нутром, унутранасцямі, а потым дасканалы таксама звонку, цялесна. Ёсць таксама некалькі твораў аб дзявоцтве, якія прыпісваюцца Атаназію Вялікаму, аднак яны не з'яўляюцца дагэтуль прызнанымі сапраўднымі, аўтэнтычнымі ягонымі творамі. Дагэтуль аўтарства абмяркоўваецца. Далейшая група яго твораў – гэта лісты. Вядома, нават на пустыні ён вёў, у пустэльні ён вёў карэспандэнцыю. Ён таксама пакідаў пасля сябе свае думкі. Іх можна падзяліць на дзве групы – афіцыйныя і дактрынальныя лісты. Дык вось, афіцыйныя лісты, маецца на ўвазе тыя лісты, якія высылаліся афіцыйным асобам, перадусім біскупам, сінодам і гэтак далей. 13 велікодных лістоў
адрасаваныя егіпецкім біскупам, каб вызначыць пачатак Вялікага посту і дату Вялікадня. Гэтыя лісты ўключалі таксама пастырскія павучэнні. Адзін з іх, 39-й ліст, змяшчае першы афіцыйны канон Бібліі. Далей 3 сінадальныя пасланні да антыяхійцаў. Першае сінадальнае пасланне – гэта справаздача аб сінодзе ў Александрыі, які быў праведзены ў 362 годзе і датычыў стану антыяхійскага касцёла. Другое пасланне імператару Ювеніяну змяшчае лекцыю праўдзівай веры, напісаную па просьбе гэтага імператара, і да афрыканскіх біскупаў, напісаная ад імя біскупаў Егіпта і Лівіі, сабраных на сінодзе ў Александрыі ў 369 годзе. Далей 2 лісты энцыклікі. Мы ведаем, напэўна, чулі такое слово энцыкліка. У цяперашнім значэнні гэта асноўны дакумент святога айца, папы рымскага, які ён выдае, каб зарэагаваць, каб выказацца на нейкія сацыяльна-палітычныя тэмы, маральныя тэмы, касцёльныя, рэлігійныя тэмы. Ну, я дзесьці прачытаў, што ён стаіць на другім месцы па значнасці пасля апостальскай канстытуцыі, якая, вядома, выпрацоўваецца падчас Сусветнага сабору. Так вось, тут лісты энцыклікі. Гэта значыць лісты да ўсіх біскупаў, фактычна, так? Да ўсіх тых, да якіх ён мог дайсці. Да біскупаў свету, напрыклад. Першы ліст энцыкліка. І аўтар наш выступае супраць звальнення яго з пасады біскупа Александрыі ў 340 годзе. Вядома, памятаем, што ён 5 ажно разоў уцякаў з Александрыі, таму што быў выгнаны ці то імператарам, ці то сінодам арыянскіх біскупаў, якія такім чынам яго у дадзены момант перамагалі, але гэта не была канчатковая перамога. Ён заўсёды вяртаўся. І другі ліст энцыкліка да біскупаў Егіпта і Лівіі. Гэтых біскупаў прававерных ён перасцерагае перад небяспекай арыянства. Гэта былі афіцыйныя лісты, цяпер лісты дактрынальнага характару, у якіх падаецца менавіта вось дактрына, гэта значыць вучэнне касцёла. 4 лісты аб духу святым, яны адрасаваныя біскупу Тмуіса Серапіёну. Яны таму называюцца таксама лістамі да Серапіёна. У ім аўтар разважае аб бостве Духа Святога. Яшчэ адзін ліст да Эпіктэта, біскупа Карынта, аб сувязі паміж чалавечай і боскай натурай Хрыста. Гэта значыць аб гістарычным існаванні чалавека Езуса Хрыста. Бога і чалавека мы ведаем, Езуса Хрыста, і аб вечным сыноўстве Айца, што Езус Хрыстос з'яўляецца вечным сынам, з'яўляецца Богам. Ліст біскупу Адельфію, гэта чарговы ліст Атаназія. Адельфій быў вызнаўца. Памятаем, што вызнаўца, у адрозненні ад мучанікаў, вызнаўцы – гэта тыя людзі, якія прайшлі праз катаванні за веру, але не памерлі. Яны мелі пакалечаныя целы, былі інвалідамі вельмі часта, але не здрадзілі сваёй веры, і Бог захаваў іх. І яны былі такімі вось жывымі сведкамі, што яны прайшлі праз катаванне, а аднак веру сваю не страцілі. Дык вось, у лісце біскупу Адельфію Атаназій пісаў, што каталікі не пакланяюцца чалавечай натуры Хрыста, як самой па сабе, але яны пакланяюцца уцелаўлёнаму слову. Яшчэ адзін ліст філосафу Максіму, у якім ён віншуе гэтага свайго адрасата з вялікай важнай перамогай над арыянствам.
ён віншуе яго з тым, што Максім абверг памылковае вучэнне аб Хрысце як прыёмным сыне Езуса Хрыста, што менавіта і складала адзін з пункт арыянства, але не толькі. Мы яшчэ пра гэта сабе прыгадаем нават яшчэ і сёння. Таму дойдзем яшчэ да гэтага. Далейшы ліст аб дэкрэтах Нікейскага сабору, у якім аўтар абараняе вучэнне сабору аб тым, што сын Божы народжаны з сутнасці айца, эктес узіяс па-грэчаску, і што ён, як мы таксама вызнаем у нашым крэдо, адзінасутны айцу. Па-грэчаску гэта гучыць як хомоузіос. Далей ліст аб сінодах у Рымені і Селеўкіі. У гэтым лісце аўтар звяртае ўвагу прыватнасці на розніцу паміж тэрмінамі адзінасутны хомоузіос і тэрмінам падобнасутны хомоюзіос. Два розныя тэрміны. Вельмі блізкія па гучанні, бо ў грэчаскай мове адрозніваюцца толькі адной йотай. Паглядзіце, хомоузіос і хомоюзіос. Амаль падобнае гучанне, але значэнне ўвогуле рознае. Адзінасутны і падобнасутны. Дык вось, цалкам правільны тэрмін адзінасутны, хомоузіос, для акрэслення сына як адзінасутнага айцу. Але таксама Езус Хрыстус ва ўсім падобны да айца. Гэта значыць, паглядзіце, адзінасутны, гэта значыць ва ўсім тоесны. Сын мае такую ж боскую натуру, як і айцец. Айцец у сыне і сын у айцы. Сын з'яўляецца Богам, і Отец з'яўляецца Богам. У іх сутнасць аднолькавая абсалютна. Можна паставіць знак роўнасці, калі казаць пра натуру Сына Божага і натуру Бога Айца. Бо у іх абсалютна аднолькавая натура. І гэта выражаецца словам адзінасутны, хомоузіос. Але былі таксама прыхільнікі арыянства, якія не былі поўнасцю згодныя з вучэннем арыя. Яны былі дзесьці пасярэдзіне паміж нікейскай верай у вызнанні і паміж арыянскім вучэннем. Так вось яны казалі, так пасярэдзіне знаходзячыся, што сын не ва ўсім, не поўнасцю адзінасутны, не поўнасцю тоесны ў натуры, але толькі падобны. Хомоёс па-грэчаску. І таму называюцца хомоюзійцы, так? Хомоюзіос, яны казалі. Яны толькі падобны. Так вось, акрэсленне падобны да айца недастаткова. Яно таксама правільнае. Але недастатковае. Трэба сказаць яшчэ больш моцна, што сын Божы адзінасутны айцу. Яго натура тоесная айцу. Такая ж боская натура у айца і сына. Давайте перайдзем цяпер да навучання, якое абвяшчаў наш аўтар Атаназій Вялікі. Атаназій сфармуляваў асноўныя тэзісы трынітарнага і хрысталагічнага навучання Касцёла. Што гэта за навучанне? Яшчэ раз прыпомню. Трынітарнае ад слова лацінскага тринитас – гэта навучанне аб Святой Троіцы. Тринитас – гэта Святая Троіца. А хрысталагічнае, я думаю, не цяжка здагадацца, што хрысталогія – гэта вучэнне аб Езуса Хрыста. Гэта значыць, што асноўнае вучэнне пра Езуса Хрыста і пра Святую Троіцу, а гэта адно і другое вучэнне вельмі цесна звязанае, што мы бачым на прыкладзе ерасі арыянства, што арыяне, адкідваючы боскасць Сына Божага, адкідваюць таксама праўду аб Святой Троіцы, якая з'яўляецца асноўнай хрысціянскай праўдай. І праўда аб тым, што Езус Хрыстус гэта Бога-чалавек, таксама з'яўляецца асноўнай хрысціянскай праўдай. Гэта, скажам так, тое, што з'яўляецца асновай, фундаментам хрысціянства. І вось пра гэта таксама піша і на гэта акцэнтуе наш
аўтар. Ён выратаваў хрысціянства ад небяспекі элінізацыі. Інакш кажучы, элінізацыя гэта значыць памяшанне хрысціянскай дактрыны, хрысціянскай навукі з грэчаскай філасофіяй, з тымі пунктамі, з тымі, скажам так, вераваннямі ці з тым поглядам грэчаскіх філосафаў, які радыкальна адрозніваўся ад хрысціянства. І гэта небяспека зноў жа зыходзіла ад арыянства. Перш за ўсё, Атаназій стараўся быць верным вучэнню Хрыста і касцёльнай традыцыі. Атаназій ясна заяўляў аб сваёй пазіцыі ў гэтым пытанні. Цяпер працытую з лістоў да Серапіёна, нумар 128, ягоныя словы. Давайте ж разгледзім старую традыцыю, вучэнне і веру паўсюднага касцёла, якую даў пан, якую абвяшчалі апосталы і якую захоўвалі нашыя продкі. Касцёл абапіраецца на яе, і хто б яе адкінуў, не можа быць ці называцца хрысціянінам. Далей ён прызнаў, што філасофія можа дапамагчы зразумець праўды веры, але не можа цалкам іх растлумачыць. У яе проста не хапае да гэтага сродкаў. Ён выкарыстоўвае формулы і паняцці грэчаскай філасофіі, даючы ім змест і сэнс, атрыманае забаўленне. Тое самае, што і рабілі да яго іншыя пісьменнікі і айцы касцёла, да прыкладу, хоць бы нават Арыген і яго наступнікі, таксама яго папярэднік Клімент Александрыйскі, яны напаўнялі форму філасофскую рэлігійнай хрысціянскім рэлігійным зместам. Чым жа адзначалася навучанне нашага аўтара, Атаназія Вялікага? Па-першае, калі ён казаў пра Бога, ён зазначаў, што Бог нематэрыяльны, бесцялесны, вечны, нязменны, найпрасцейшы, незразуметы і трансцэндэнтны. Трансцэндэнтны гэта азначае той, які перавышае ўсё, які пераходзіць па-над усімі стварэннямі. Трансцэдэр гэта значыць пераскокваць, пераўзыходзіць. Кіруе ўсім. І вось грэчаскае слова пантократор. Гэта значыць той, які кіруе ўсім, які ўладарыць усім. І Бог уладарыць усім праз сваё слова, логас. Ён добры і любячы айцец. І тут існуе сваё грэчаскае акрэсленне філантропос. Гэта Бог. А цяпер вучэнне пра святую Тройцу. Аб ёй наш аўтар піша так. Такім чынам, ёсць святая і дасканалая Тройца, якую мы прызнаем у Айцы, Сыне і Духу Святым. У ёй няма нічога, акрамя яе. У ёй няма знешняй прымешкі. Яна не складаецца са створцы і стварэння, але яна ўся творчая і эфектыўная. Па сваёй прыродзе яна аднастайная і непадзельная, а яе дзеянне таксама аднастайна. Бо Айцец стварае ўсё праз слова ў Духу Святым. І такім чынам захоўваецца адзінства Святой Тройцы. У касцёле абвяшчаецца адзіны Бог, той, хто панад усім, праз усіх і ва ўсіх. Панад усімі ён як Айцец, як пачатак і крыніца. Праз усіх гэта значыць праз слова, ва ўсіх у Духу Святым. Тройца менавіта таму і Тройца, што існуе не з імя ці з бачнасці, але яна сапраўдная. Як той, хто ёсць Айцец, таксама той, хто ёсць Бог панад усімі, яго слова. Таксама Дух Святы не пазбаўлены існавання, але рэальна існуе. Гэта ўзята з лістоў да Серапіёна, першы раздзел, 28
верш. Атаназій выразна адхіляе вучэнне Сабелія, які сцвярджаў, што ёсць толькі адна Божая асоба, якая дзейнічае і праяўляецца 3 рознымі спосабамі. Спосаб па-лацінску гэта модус, і таму гэты погляд таксама называецца мадалізмам. Што гэта такое? Бог аб'яўляе сябе як айцец у старым запавеце, як сын ва ўцелаўленні і як Дух Святы ў дзень Пятидесятніцы. Сын Божий і Дух Святы паводле мадалістаў ці сабельянаў гэта не асобы, а толькі атрыбуты Бога. Сабельяне параўноўвалі айца з сонцам, святло якога павінна быць сынам, а цяпло Духам Святым. Ерась сабельянізма, ерась мадалізма, яна на тым асноўвалася, што Сын Божы і Дух Святы лічыліся не асобамі, толькі атрыбутамі Бога. Гэта значыць, што прызнавалася не толькі адна Божая натура, але таксама адна Божая асоба, што мы, канешне, як хрысціяне, не прымаем. Мы верым у трыадзінага Бога. Бога Айца, Сына Божага і Духа Святога, аднаго Бога, які ёсць 3 асобамі, правда, тавталогія атрымліваецца, так? Аддзельнымі асобамі, якія можна адрозніць адна ад адной. Бог не надзявае маску Сына Божага, калі церпіць на крыжы, напрыклад. Або не надзявае маску Духа Святога, калі сыходзіць з неба там у выглядзе голуба. Не. Мы, канешне ж, як хрысціяне гэтага не прымаем. А менавіта супраць сабельянізма Атаназій падкрэсліў менавіта гэтыя аспекты, што Бог гэта не адна асоба, але Бог адзіны ў 3 асобах. Далей, што датычыцца Сына Божага, ён з'яўляецца вечным словам, логас, нарадзіўся ад айца спрадвеку. Ён Божая мудрасць і магутнасць. Мае тую ж самую сутнасць, што і айцец. То бок ён адзінасутны, хомо узёс. Не быў створаны, як абвяшчаў Ары, але быў і ёсць народжаны. Сын мае супольна з айцом усю паўнату боства і тую ж натуру, фізіс, што і айцец. Далей вучэнне аб Духу Святым. Дух Святы, названы Духам Сына, таксама з'яўляецца Духам Айца. І ва ўсім Пісанні Божым можна сцвердзіць, што Дух Святы, якога часам называюць Духам Сына, таксама называецца Духам Бога. Узята з лістоў да Серапіёна, 3 раздзел, 1 верш. Таксама мы можам пераканацца, што паміж Духам і Сынам існуюць такія ж адносіны, якія бачым паміж Сынам і Айцом. Там сама. Далейшая цытата. Мы ўсе таксама праз Духа носім імя удзельнікаў Бога, бо было сказано: «Ці не ведаеце, што вы святыня Божая і што Божы Дух жыве ў вас? Калі хто знішчыць святыню Божую, таго знішчыць Бог, таму што святыня Бога святая, а ёй вы з'яўляецеся. Калі б Дух Святы быў толькі стварэннем, мы не мелі б праз яго ўдзелу ў Богу, але мы былі б звязаны са стварэннем і былі б зусім чужыя Божай натуры, бо мы б не ўдзельнічалі ў ёй. Між тым нас называюць удзельнікамі Хрыста і удзельнікамі Бога. І адсюль вынікае, што памазанне і пячатка, якімі мы валодаем, не маюць натуры створаных істот, але натуру Сына, які праз Духа, які знаходзіцца ў ім, злучае нас з Богам. Аб гэтым жа, як мы ўжо казалі вышэй, Ян вучыць нас, калі піша: «Патым пазнаём, што мы жывём у ім, а ён у нас, што ён даў нам ад Духа свайго». Калі, аднак, удзельнічаючы ў Духу, мы становімся удзельнікамі боскай натуры, было б вар'яцтвам сцвярджаць, што Дух мае створаную, а не боскую натуру. Менавіта таму тыя, у якіх прабывае Дух, абагаўляюцца. І калі Дух робіць нас багамі, то не выклікае сумненняў, што яго
натура боская. Зноў жа, гэта з лістоў да Серапіёна, 3 раздзел, 24 верш. Гэта значыць, што калі б Дух Святы быў толькі стварэннем, ён бы не мог нам нічога ўдзяліць з боскай натуры. А так мы ведаем, што Дух Святы ён чыніць нас удзельнікамі Хрыста і удзельнікамі Бога. Дзякуючы яму мы маем удзел у жыцці Святой Тройцы. Таму, як кажа наш аўтар, было б вар'яцтвам сцвярджаць, што ён стварэнне, бо ён насамрэч з'яўляецца Богам, мае такую ж самую боскую натуру, як і Айцец і Сын. Таму бачым, як прыгожа, як дакладна наш аўтар гэтае вось вучэнне паказвае. Ведаем увогуле, што ён быў адкрытым праціўнікам арыянства не толькі ідэйным, не толькі тым, што супраціўляўся гэтаму вось неправільнаму вучэнню. Але ведаем, колькі ён выцерпеў ад арыянаў, і калісьці хтосьці сказаў таксама, што арыяне нават паставілі сабе такую вось мэту, каб яго знішчыць, бо ён руйнаваў іхняе вучэнне. Ён быў, скажам так, ворагам нумар 1 арыянства, але таксама ведаем, што ён столькі пацярпеў, што ён увогуле іх не талераваў. І вельмі часта ўжываў такія акрэсленні, якія былі вельмі моцныя. Успомнім у Тертуліяна, што ён не перабіраў словаў. Штосьці падобнае было таксама і з Атаназіем. Ён быў вельмі аж занадта рашучы супраць арыяну. Але вядома, што гэта не з'яўляецца катэгорыяй граху, але гэта толькі надае яму яшчэ большае значэнне ў перамозе над арыянствам. І яшчэ вучэнне яго пра Езуса Хрыста. Хрыстус, спрадвечнае слова, заўсёды з'яднанае з Айцом, нарадзілася ад Дзевы Марыі і сталася чалавекам. Боская і чалавечая натура злучыліся ў адной асобе Хрыста. Тое, што робіць Хрыстус, не належыць асобна чалавечай ці боскай натуры, але належыць адначасова ім дзвюм, дзякуючы менавіта адной асобе. Цярпеў увесь Хрыстус. Адзінства Хрыста як асобы дазваляе нам ушановаць таксама яго ў ягонай чалавечай натуры. Паглядзіце, тое, што мы ушановваем сэрца Езуса, напрыклад, тое, што мы ушановваем найдаражэйшую кроў Езуса. Ёсць літанне да сэрца Езуса, ёсць літанне да найдаражэйшай крыві Езуса Хрыста. Мы ушановваем чалавечыя атрыбуты Езуса Хрыста не як для іх саміх, але менавіта таму, што Езус Хрыстус быў Бога-чалавекам, што яго была адна асоба. Аднойчы на экзамене з дагматыкі мне ксёндз-прафесар запытаўся, што не мае Езус Хрыстус на зямлі апрача граху. Трэба было добра неяк задумацца, пачасаць галаву, нешта ўспомніць, каб выдаць такі вось, скажам так, дакладны адказ, што Езус Хрыстус мае дзве натуры, Божую і чалавечую, але мае толькі адну асобу. І ягоная асоба – гэта боская асоба, таму на зямлі ён не мае чалавечай асобы, бо адна асоба толькі боская. Можна камусьці задаць гэтае пытанне, каб ён больш даведаўся. Калі хтосьці, праўда, чытае катэхізіс, чытае святое пісанне, я думаю, што пасля акрэсленага часу ён таксама адкажа на гэтае пытанне. І гэта ўжо было бы ўсё на сёння, а цяпер традыцыйна мудрасць айцоў пустыні. Адзін манах спытаў свайго настаўніка, як пражыць сваё жыццё, і пачуў такія словы: «Заўсёды радуйся, няспынна маліся, за ўсё дзякуй у кожнай сітуацыі».
Яшчэ адзін манах на тое ж самае пытанне ад гэтага чалавека атрымаў адказ: «Не будзь перакананы ў сваёй уласнай цноце, не хвалюйся аб тым, што ты ўжо зрабіў, і стрымлівай свой язык і жывот». І пакуль мы слухаем гэтыя розныя адказы, усміхаемся, разумеючы не толькі тое, што гэтыя два манахі павінны былі моцна адрознівацца адзін ад аднаго, калі гэты настаўнік даў ім два абсалютна розныя адказы на адное пытанне, але таксама тое, што ў нашым сэрцы ёсць месца для абодвух гэтых манахаў. І мы, заахвочаныя гэтымі словамі, узнясём Богу падзяку за сённяшнюю нашу сустрэчу. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Да новых сустрэч на хвалях нашай перадачы, размовы з айцамі. Развітваюся з вамі. Хвала Христу. Размовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя.